Грамніцы, стрэчанне, сраценне. Даволі цікавае свята народнага календара, якое мае яшчэ даволі старажытнае архаічнае паходжанне. Лічыцца, што ад пачатку гэта было свята, прысвечанае да нябеснага агню, ну і хутчэй за ўсё звязанае з верхоўным богам паганскага пантэона славян, з богам Перуном. На грамніцы лічылася, можа адбыцца першая маланка, першая навальніца пайсці. Увогуле ў народзе, як казалі, грамніцы зімы палавіцы, на стрэчанне зіма з летам стрэліся. З прыходам хрысціянства, зразумела, гэтае свята было адаптавана пад хрысціянскія і набыло свае адпаведнікі ў хрысціянскім календары, гэта свята стрэчання, якое ў каталікоў адзначаецца 2 лютага, а ў праваслаўных 15 лютага. Звязана яно з такой біблейскай падзеяй. Увогуле лічыцца, што стрэчанне яно як бы злучае між сабой ветхі і новы запавет. Бо жыў такі Сімён, які не паверыў, што прыйдзе Месія. На што Бог яму сказаў: ну, раз ты не верыш, што прыйдзе Месія, ты яго дачакаешся. Жыў ён ужо больш за 300 гадоў, служыў пры храме Саламона, састарэў зусім, саслеп, но ніяк не мог памерці. А ў юдаізме ёсць такая традыцыя: на 40-wy дзень першанца мужыцкага роду трэба прынесці ў храм і прынесці ахвяру Богу, так сімвалічна ахвяруючы свайго першанца Богу і Єгове. Ну і Марыя з Йосіфам, як прававерныя юдэі, зрабілі тое ж самае. Сям'я іх была бедная, прынеслі ўсяго 2 галубкоў у храм Саламона, каб зарэзаць іх на ахвярніку дзеля Бога. І Сімён, якраз такі, які прыслужваў пры гэтым храме, прыняў на рукі немаўля Хрыста. І тады ён зразумеў, што вось ён Месія, Месія з'явіўся, Месія прыйшоў, таму яго ў царкоўным паданні яшчэ называюць Сімён Богапрыемнік, і пасля гэтага ён спакойна ўжо сканаў, калі ўжо ўпэўніўся, што сапраўды прарокі не хлусілі, Месія прыйдзе. Грамнічная абраднасць у нас збольшага звязана на такім цікавым элеменце, як грамнічная свяча. Грамнічная свяча, яна і была асноўным сімвалам гэтага свята. Яе выраблялі ў суботу перад грамніцамі, з воска, звычайна саматужна рабілі, і на грамніцы неслі ў царкву. Ці ў касцёл, у храме свяцілі, прыносілі дадому, дома запалювалі свячу і здзяйснялі рытуальныя дзеянні абярэжнага характара з гэтай свячой. Абкурвалі крыж-накрыж валасы кожнаму чальцу сям'і, спачатку гаспадару, пасля гаспадыні, пасля дзецям. Маглі маляваць, выкурваць крыжыкі над бэлькамі, якія ідуць у хаце. І зноў-такі, тут крыжык маецца на ўвазе нават яго яшчэ дахрысціянскае паходжанне. Бо крыж — это ўвогуле першы сімвал, што з'яўляецца ў чалавецтва, это сімвалічны сімвал агню. 2 палкі, крыжавінна, якія даюць вогнішча, якія даюць агонь. У нас яшчэ ў 19 стагоддзі на Беларусі этнографамі фіксуецца вельмі архаічны спосаб здабычы агня. Беларусы не рабілі вогненнае верацяно, дзе лучком накручвалі, каб атрымаць агонь, а бралі 2 палкі, звычайна ясеневая адна з іх была, клалі крыж-накрыж і адной палкай пачыналі вадзіць па другой. Трэнне выдавала цеплыню, пасля вугалькі ішоў дым, і вось такім чынам здабывалі агонь. Таму гэтыя крыжовыя знакі атаясамляліся з нябесным жыватворным святым агнём. Пасля таго, як маглі вымаляваць, выкурыць крыжыкі на бэльках, акурвалі сцены хаты, акурвалі ўваход у хату і ішлі да хлявоў. Акурвалі ўваход у хлеў, а ў некаторых рэгіёнах, вот ажно на пасме, жывёлы на гэтым быдле выкурвалі па крыжуку, каб быў такі своеасаблівы абярэг, засцерагчы жывёлу ад усякага ліха. Свечку гасілі і хавалі ў хаце. Не ставілі на покуць, а непасрэдна хавалі. Бо грамнічная свечка была адным з галоўных артэфактаў, які прысутнічаў у жыцці беларуса. І нельга было зрабіць так, каб нейкія нячысцікі дазналіся, дзе яна ў цябе ляжыць. Бо яны маглі скрасці гэтую свечку і скрасці яе жыватворную моц. Таму яе альбо хавалі за абразом, альбо клалі ў куфар куды-нибудь на нейкую палічку, ну вось так вот прыхоўвалі, і толькі гаспадар ведаў, дзе ў яго гэтая свечка знаходзіцца. І ўжо пасля, цягам усяго года, з гэтай свечкай здзяйснялі розныя абярэгавыя мерапрыемствы. Свечка гэтая прысутнічала ва ўсіх абрадах перахода, на хрэсьбінах, на вяселлі, на пахавальным абрадзе. Яе запальвалі на галоўныя календарныя святы, на каляды, на Вялікдзень, на купалле запальвалі агонь гэтай свечкі. Яе выкарыстоўвалі у лекавых мэтах, маглі хворых абкурваць грамнічнаю свечкай, таксама абкурвалі хлопца, калі яго ў маскалі ў рэкруты забіралі. Ну, у любых надзвычайных сітуацыях карысталіся грамнічнай свечкай. Зразумела, жыццё беларуса было не такім лёгкім, таму і свечка, ну ж, народ прагматычны, рабілася даволі вялікай. 10 вяршкоў у сярэднім была даўжыня грамнічнай свечкі і таўшыня недзе 3/4 вяршка. Гэта недзе 44 сантыметра даўжыня і каля 4 сантыметраў шырыня свечкі. Такую вялікую свечку грамнічную у нас народ рабіў.
Апроч свячы на грамніцы таксама свяцілі воду. І вада, асвечаная на грамніцы, лічылася, што мае тыя ж самыя ўласцівасці, як вада, асвечаная на вадохрышы. Ну і зразумела, гэтай жа вадой, якую захоўвалі пасля ўвесь год, карысталіся, як і вадохрышанскай вадой для розных патрэбаў лекавых ці абярэгавых. Ну што ж, а зараз мы з вами пройдзем у хату і пабачым, як жа ўвогуле ў нас раней вырабляліся гэтыя свечкі. Вось перад намі галоўны атрыбут грамніцаў. Грамнічная свечка, вырабленая метадам сукання. Такія свечкі рабіліся ў суботу перад грамніцамі і непасрэдна на грамніцы свяціліся ў храме. Прыносіліся дадому і былі галоўным аберэгам у хаце. Імі карысталіся на ўсе істотныя святы, на хрэсьбіны, на вяселле, на пахавальны абрад, запальвалі на Велікдзень, на каляды, на купаллі. Таксама запальвалі, як пачыналася граза, навальніца, каб гром не пабіў у хату. То бок такі вот адзін з галоўных беларускіх абярэгаў, які прысутнічаў у хаце і ў жыцці простага беларускага селяніна. Што ж, дзякую вам за ўвагу, чакаем вас у нашым музеі. У нас ёсць шмат чаго цікавага вам паказаць і распавесці. Да новых сустрэч!